Терра Марія шляхам легіянера Марыі. Невядома, хто быў ініцыятарам гэтага падарожжа. І невядома, хто каго вядзе. Напэўна ж яна, пуцевадзіцельніца, адзігітрыя. Менавіта да такога тыпу абразоў адносіцца абраз Маці Божай Буцлаўскай, дзе маці паказвае на сына, а сын паказвае на маці. Спачатку яна прывяла Уладзіміра ў вострую браму, пасля ў лагеўнікі, пасля ў Францыю, у Ля Салет. Што будзе далей і дзе яна спыніцца, ведае толькі яна. Але самае галоўнае тут не гэта. Галоўнае тое, што ўсю дарогу яна паказвае на свайго сына, а яе сын паказвае на сваю маці. Хвала Езусу Христу! Вітаем всіх на зямлі Марыі. І сёння мы будзем распавядаць пра яшчэ адну гісторыю, пра тое месца, якое з'яўляецца зямлёй Марыі, дзе яна аб'яўлялася, дзе яна ступала сваімі стопамі, дзе яна размаўляла з намі, з людзьмі. Гэта месца, якое яна асаблівым чынам благаславіла і якое таксама мае права называцца зямлёй Марыі. Гэта Ля Салет. Зараз вось мы знаходзімся ў тым месцы, в самым тым месцы, дзе яна аб'яўлялася, і мы трошку распавядзём пра эту падзею, якая адбылася ў сярэдзіне 19 годзя, дакладней 19 верасня 1846 года. Тут, у гэтым месцы, трое маленькіх дзяцей паслі авечак. І яны ўбачылі на свяцейшую панну Марыю. Дакладна, вось дзе стаяць гэтыя дзве выявы, 15-летняя Мелані Кальва і 11-гадовы Максімін Жерар, яны з гэтага месца бачылі жанчыну, которая сидела вось тут, на лаўцы, на каменнай лаўцы, якую дзеці самі зрабілі, любілі на ёй адпачываць, калі пасля авечак, і яны туды ішлі. Але не дайшлі, яны ўбачылі жанчыну, которая сидела на гэтай лаўцы і плакала горкімі слязамі. Яны вельмі спалохаліся, ім стала вельмі шкада. Максімін адразу падумаў, што гэта жанчына з суседняй вёскі, і, напэўна, яе пакрыўдзілі яе дзеці. Жанчына плакала, пасля она устала, вярнулася да дзяцей, сказала: «Ідзіце да мяне, ідзіце сюды, дзеці мае». І пасля она сказала: «Не бойцеся». Сёння ў касцёле успамінаюць Маці Божую Ружанцовую, і таксама чытаецца такое урывак з Евангелія, звеставанне, калі анёл являецца пані Марыі, кажа такія словы: «Не бойся». Заўсёды аб'яўленні яны звязаны нейкім нечаканасцю, страхам. І заўсёды Бог прамаўляе з тых, каму это аб'яўленне адбываецца, тымі словамі: «Не бойтеся». І яны падышлі да яе. Панна Марыя была вельмі засмучаная, яна сказала такія словы: «Калі мой народ не пакорыцца Богу, то я вымушаная буду пусціць руку майго сына. Яна такая моцная, цяжкая, што я не магу больш яе ўтрымліваць. Колькі часу я ўжо пакутую за вас». І вось так адбывалася гэта размова. Гэта месца значана гэтымі выявамі. Але яна казала: «Калі я хачу, каб мой сын не оставіў вас, моя задача непрестанна маліцца яму, а вам усё роўна. Колькі б вы не маліліся, усё будзе дарэмна. Вы ніколі не зможаце аддзячыць мне за маё спачуванне да вас». І мы даведаліся праз гэта аб'яўленне, што Маці Божа вельмі шмат робіць
для таго, каб Бог благаслаўляў нас, каб ён нас не караў. Як многа, мы не ведаем. Але сапраўды яе заступніцтва вельмі моцнае. Маці Божа кажа, што мы ніколі не зможам адудзячыць ёй за тое, што яна для нас робіць. Варта задумацца над гэтым, бо Бог нас благословляе во многім яе міласцю, яе дапамогай, яе малітвамі. І, напэўна, вось зараз зноў варта задумацца над тым, аб чым мы раней казалі, чаму Бог так моцна вымагае ад нас ушаноўваць Найсвяцейшую Панну Марыю. Калі трапляеш у Лісалет, у базыліку, то пачынаеш разумець гэта. Гэта месца, дзе вельмі моцна дзякуюць Найсвяцейшай Панне Марыі, дзе вельмі моцна ее ушаноўваюць і моцна любяць і шмат моляцца да яе. Тут адбываецца кожны вечар вельмі прыгожае набажэнства. Набажэнства, которое цягнецца амаль што 3 гадзіны. Гэта малітвы, гэта працэсія са свечкамі, гэта малітва перад уявай Маці Божай, шмат прыгожых спеваў, у якім удзельнічаюць шматлікія паломнікі з усяго свету. І Лісалет з'яўляецца месцам, дзе вось аддаецца гэта падзяка Маці Божай за тое, што яна для нас робіць. Тут пачынаеш разумець, што вось гэтыя адмысловыя санктуары Панны Марыі, которые ёсць па ўсім свеце, месцы яе аб'яўленняў, дзе яе асаблівым чынам ушаноўваюць і з'яўляюцца тымі месцамі, дзе яшчэ нейкім чынам стрымліваецца гнеў Божы за шматлікія грахі чалавецтва. Гэта месца, якое кампенсіруе Богу за ўсялякія нашы грахі і блюзнірствы. І тут заўсёды узнікаюць такія думкі падчас малітвы, што усе гэтыя аб'яўленні, якія Маці Божая, аб'яўленні Маці Божай, якія адбываліся ці адбываюцца па ўсім свеце, яны вельмі моцна вымагаюць ад нас, каб мы в гэтых месцах асаблівым чынам ушаноўвалі яе і праслаўлялі. У нас у Беларусі таксама ёсць падобнае месца, гэта Буслаў, там таксама аб'яўлялася Маці Божая. І я хочу сказаць, што Лісалет, трапіць у Лісалет значна складаней, чым у Буслаў. Бо гэты санктуар знаходзіцца высока ў гарах, 1800 метраў, 15 кілометраў ад бліжэйшай вёскі. І мы калі ехалі на аўтамабілі, то мы ехалі больш чым за паўгадзіны, бо дарога такая горная, складаная. Але тым не менш, з усяго свету сюды прыязджаюць пілігрымы. Тут пабудавалі вельмі вялікі дом для паломнікаў, который абслугоўваюць вялікая колькасць валанцёраў з усяго свету. Тут служыць каля некалькі дзесяткаў сясцёр супольнасці Маці Божай з Лісалет, святары таксама місіянеры супольнасці Маці Божай Лісалет. І яны шмат укладаюць сваіх намаганняў, каб вось тут гэты дух Марыі, вось гэта любоў да Марыі, яна гэты агеньчык гарэў, каб ён падтрымліваўся, каб ён быў як мага больш саграваў душаў. І сапраўды, калі бачыш паломнікаў, якія сюды прыязджаюць, яны сапраўды іх сэрцы зграюцца і ўключаюцца як лямпачкі. Яны тут сапраўды знаходзяць гэты супакой, гэту пяшчоту Маці Божай, яе любоў, і сагрэтымі сэрцамі вяртаюцца да сябе домоў. Гэта месца, дзе кожны дзень праслаўляецца і ушаноўваецца Найсвяцейшая Панна Марыя. Наш Буслаў, ён лягчэйшы для таго, каб туды дабрацца, каб арганізаваць там вось такі культ, вельмі моцны культ шанавання Найсвяцейшай Панны Марыі, які, я думаю, вельмі патрэбны і Богу, і Найсвяцейшай Панне Марыі. Але ў першую чаргу, напэўна, нам. Бо калі мы не прачнемся, не зробім вось гэты крок мужны, вельмі патрэбны, калі не пакладзем сваё сэрца на алтар каля Езуса і каля абраза Маці Божай Буслаўскай, калі не
не полюбім сапраўдную насцейшую Панну Марыю і не пачнем і ушаноўваць, я думаю, што мы будзем працягваць знаходзіцца ў гэтай спячцы, якой многія прызвычаіліся. І здаецца, што яшчэ трэба? Ціха, спакойна, стан літургічнага сна, і як быццам бы ўсё добра. Але, шаноўныя, Бог хоча тут распаліць на нашай зямлі, нашай Беларусі, вось як і тут, полымя, вогнішча сваёй любові. І самымі лепшымі месцамі для гэтага з'яўляюцца месцы, якія Бог асаблівым чынам благаславіў праз аб'яўленне Найсвяцейшай Панны Марыі. Вось. Тут у Лесалет я так аб гэтым вельмі часта задумваюся, і малітва нас засяроджвае на тым, і мы, чым мы горшы за гэтых французаў, каб і мы зрабілі наш апостол сваёй малітвай, сваімі пілігрымкамі, а таксама сапраўднай зямлёй Марыі, дзе панаваў бы ва ўсёй сваёй хвале всемагутны міласэрны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Аман. І у гэтым і ёсць план Бога, бо Маці Божая нас сапраўды вельмі моцна стрымлівае яго гнеў за нашы грахі, і Бог хоча, каб мы кампенсіравалі гэта яе цярпенне за нас яе ушанаваннем. Мы павінны яе ушаноўваць, павінны яе па-сапраўднаму ушанаваць. Мы павінны усе полюбіць Найсвяцейшую Панну Марыю, пусціць у сваё жыццё і дазволіць ей прыгожыць нашае жыццё Божымі благаславенствамі. Вось. А цяпер мы паспрабуем падняцца яшчэ на адну гару, которая знаходзіцца каля санктуарыя, і там працягнем свае разважанні. Тут надзвычай прыгожая мясціна, і можна гадзінамі любавацца гэтымі гарамі. Вось якая тут прыгажосць. І на адну з іх мы зараз падымемся. Гэта гара, на якой адбываюцца крыжовыя дарогі, і размаўляем там, на гэтай вышыні, тых рэчах, якія Бог схаваў у гэтым благаславенстве, якім з'яўляецца пашана да Найсвяцейшай Панны Марыі. Сярод такіх прыгожых гор высокіх, сярод такога краявіду жылі Максімін і Меланні. Там унізе мы бачым вёску, якая называецца Лесалет Фалава. Менавіта яны ў ёй жылі, і вось падымаліся так высока па схілах гор, каб пасці авечак. Як гэта выглядае, мы зараз паспрабуем бачыць. Вось гэта статак авечы, якія пасуць пастухі, сабакі, і прыкладна вось так праходзіць гэта жыццё мясцовых жыхароў. І вось так некалі іх паслі гэтыя дзеці, якія сустрэлі Найсвяцейшую Панну Марыю. Вось яшчэ раз паглядзім на гэты цудоўны краявід і падымемся на мясцовыя крыжавацца. Вось сюды нам трэба будзе падняцца. Зараз спрабуем гэта зрабіць. Вось по такой дарозе. Насамрэч, это не самая высокая гора тут, але тут заўсёды моляцца,
крыжовую дорогу, пилигримы. И это гора, где вспоминается той кошт, той великий кошт, який Бог заплатил за то, как мы всю вечность были счастливыми. И Он самый великий кошт заплатил, и Он отдал своего Сына, который отдал свое життя за всех нас. Ну, можем уявить, что за одного человека можна хвіраць жыццё, за некага з ближніх, за сябра. Але Jesús полюбіў нас, кожнага з нас асобна, этой неверагоднай любоўю, і нават аддаў жыццё, каб вызволить нас из неволи греху, из неволи проклёнаў. Калі человек переживае нейкую пакінутасць Богом, усімі, увогуле звычайнаму чалавеку ў жыцці заўсёды не хапае толькі аднаго. Это любові іншых людей. Это тыя цярпенні, пакуты, праз якія, напэўна, праходзяць усе. Але не ўсе ведаюць, не ўсе зважаюць, і не ўсе звяртаюць увагу, што ёсць такая асоба, ад якой мы можем эту любовь спознать. И это особа, которая может стать сябром, но все наше життя. Это Иисус Христос. Это той, кто ахвярваў усім для кожнага з нас на крыжы, до якога мы зараз наближаемся. Пісталет, крыж заўсёды аздоблены двумя прадметамі. Молоток и абцугі. Это две рэчы, две прылады, якія былі на тым крыжы, які вісеў на шыі Найсвяцейшай Паны Марыі. Вось мы падняліся на гэтую гару і зараз трошку поразважаем. Апостол Ян кажа такія словы: глядзіце, якую любоў даў нам Бог, каб мы называліся дзецьмі Божымі. І вось гэту любоў можна бачыць толькі на крыжы. Калі Jesús размаўляў з сваімі вучнямі, мы читаем Евангелие Матфея в 15 разделе, и он пытается у апостолов, за кого люди лічаць мяне. Ну и учні стали казаць, что за Илью, за Яна Хрестителя, ці за одного з пророков. Иисус пытается: а за кого вы лічыце мяне? И тогда Петр сказал: ты Мессия, Сын Бога Живого. И Иисус ему каже: справді, Петр, не тело и кровь тебе открыли, а Отец, который есть в небе. Петр вызнал Иисуса Сыном Божьим. И пасля Jesús адразу ж пацвердзіў гэта,
сказаўшы, што Отец, які ёсць у небе, адкрыў яму гэта. Але ўжо неўзабаве, вельмі хутка, у 17 раздзеле мы чытаем, што Jesús кажа такія словы, што надыходзіць час, калі Сыну чалавечаму трэба будзе шмат пацярпець, яго паб'юць, знеславіць, жуюць, памрэ. Ён кажа, Сыну чалавечаму трэба будзе шмат выцерпець. І вось у Бібліі мы вельмі часта сустракаем гэтыя назвы Jesúsa. Месцамі ён сам сябе называе Сынам Божым, а месцамі Сынам чалавечым. І калі, як на першы погляд можна паказаць, і што он ужывае іх вольна, і што на самой справе кожны раз просто так вольна называе сябе то Сынам чалавечым, Сынам Божым, але насамрэч гэтыя звароты, яны вельмі маюць глыбокі сэнс, яны заўсёды адпаведныя. Бо прыйшоў ён да нас як Сын Божы, але цярпеў за грахі і адкупіў грахі ён як Сын чалавечы. Таму, калі Jesús называе сябе Сынам чалавечым, то ў гэтым ён падкрэслівае і дае зразумець, што ён цалкам плоць ад плоці сын Найсвяцейшай Панны Марыі, што ён цалкам унаследаваў ад яе чалавечую сутнасць. У Евангеліях пра гэта нічога не сказана, і евангелісты пра гэта нічога не гавораць. Але, як кажа святы Людовік де Монфор у сваём трактаце, што гэта утоена Богам да апошніх часоў. І в апошнія часы адкрыецца сапраўдная роля Найсвяцейшай Панны Марыі у справе нашага адкуплення і сапраўдныя благословенствы, якія Бог праз ушанаванне Найсвяцейшай Панны Марыі будзе адорваць шматлікіх людзей і шматлікіх хрысціянаў. Вось. І калі мы бачым, што Панна Марыя плачыць, гэта азначае толькі адно, што мы сваімі грахамі вельмі моцна абражаем яе Сына. Бо кожны яго боль, ён рэхам адгукаецца у яе сэрцы. Калі ў лесалет Маці Божая аб'явілася са слязьмі на вачах і на твары, і мы да гэтай пары бачым гэту выяву, гэта азначае толькі тое, што Бог яшчэ чакае нашага навяртання. Бог хоча, каб мы цалкам шчыра да яго навярнуліся і сталі хрысціянамі у пэўным сэнсе гэтага слова. Дзякую вялікі ўсім за ўвагу і да пабачэння на зямлі Марыі праз месяц. Хвала Jesúsu Христу. Marie, douce lumière, porte du ciel, temple de l'esprit, guide-nous vers Jésus et vers le Père, mère des pauvres et des tout-petits. Béni sois-tu, Marie, ton visage rayonne de l'esprit, sa lumière repose sur toi, tu restes ferme dans la foi. Marie, douce lumière, porte du ciel, temple de l'esprit, guide-nous vers Jésus et vers le Père, mère des pauvres et des tout-petits. Béni sois-tu,
Jésus-Christ, le Créateur de tout l'univers, le Dieu du ciel et de la terre. Marie, douce lumière, porte du ciel, temple de l'esprit, guide-nous vers Jésus et vers le Père, mère des pauvres et des tout petits. Bénie sois-tu, Marie, la grâce de Dieu t'a envahi. Терра Марія, шляхом легіонера Марії.